Ночная газета. Частка 10. Адгадай. Аўтар Фернандо Иглесиас Мелендес. Серада. Крыху заставалася да поўначы. Я сядзеў на ганку свайго дома. Я не атрымаю начную газету сёння ноччу, але большасць суседзяў на маёй вуліцы атрымаюць. І калі яны прачытаюць артыкул, ён збудзецца. Я не ведаў, ці ўсе экземпляры начной газеты змяшчаюць адзін і той жа артыкул, ці яны ўсе збудуцца як мой у той жа самы час. Я не збіраўся гэта высвятляць. Мой тэлефон пранізліва зазвінеў, паказваючы, што цяпер 23:59. Я спусціўся з ганка і пабег дадому побач, але замёр. Я не планаваў умешвацца ў працэс дастаўкі. Я вывучыў свой урок. Цяпер я быў чужаком, тым, хто перашкаджае газеце дасягнуць свайго атрымальніка. Я адчуваў, што сістэма, або істота, якая дастаўляе кожны экземпляр, не будзе ў захапленні ад маёй прысутнасці. Я пачакаў яшчэ хвіліну. Святло на ганку майго суседа заміргала, зменшылася, а потым зусім знікла. Тады я міргнуў, і яно зноў запалілася, як звычайна. З месца, дзе я стаяў, змен не было заўважна, але я ведаў, што змянілася. Невытлумачальна, незваротна змянілася. На ганку майго суседа з'явілася нешта, што магло змяніць яго жыццё і нашу рэчаіснасць. Назаўсёды. Я асцярожна наблізіўся да парога, пазіраючы на цёмныя вокны ў пошуках рухаў або святла. Я ведаў, што прыход начной газеты азначае 3 удары ў дзверы ад кагосьці. Калі сусед прачнуўся ад гэтага, то хто ведае, колькі часу ў мяне ёсць, пакуль ён не прыйдзе да дзвярэй. Я зрабіў некалькі апошніх крокаў, перасякаючы мяжу паміж дазволеным вячэрнім шпацырам і незаконным уварваннем. Я быў на краю перасячэння яшчэ адной мяжы, і пакуль усё ішло па плане. Там, на дыванку зношаным так, што можна было ўбачыць асобныя валокны, ляжаў пачак чорнай паперы. Начная газета. Я не вагаўся. Я дзейнічаў так, нібы перада мной быў дынаміт з запалёным кнотам. Я кінуўся, працягнуў руку і схапіў газету адным хуткім рухам. Я падняў руку. Потым опусціў яе і зноў падняў. Я быў збянтэжаны. Я не мог уявіць гэта. Магчыма, я не закрыў руку правільна, магчыма, нервы перамаглі мяне і не. Мае вочы не падманвалі, мая рука была пустая. Я павольна працягнуў руку да газеты, пераконваючыся, што мае пальцы апускаюцца як мага бліжэй да парога. Я сфокусіраваўся, накіроўваючы кожны дрыжачы палец да чорнага скрутку, плануючы іх траекторыю, уяўляючы, як яны абхопяць газету, як быццам упершыню рухаю рукой, і тады мае пальцы зноў прайшлі праз яе, праз газету. Як быццам гэта была гульня святла. Як быццам яна была зроблена з ценяў. Як быццам там нічога не было, нічога цвёрдага ў любым выпадку. Я пабег, практычна кінуўшыся з ганка суседа, і адступіў у бяспеку бацькоўскага дома. Яна не дазволіла мне ўзяць сябе. Яна не дазволіла мне ўзяць яе. Яна не дазволіла мне спыніць яе. Я быў амаль упэўнены, чаму. Гэтая начная газета была не для мяне. Яна была для майго суседа. Я ўпаў у бацькава крэсла. Перада мной ужо адкрыты на наступным запісу ляжаў ягоны дзённік. Я павінен быў прачытаць больш, даведацца больш, бо мой бацька сказаў, што, магчыма, знайшоў спосаб спыніць начную газету. Але што самае важнае, я павінен быў працягваць чытаць, бо мой бацька не спыніў начную газету. Вось што было напісана ягоным почеркам. Я прайшоў праз В'етнам. Неяк. Гэта можа не значыць шмат для некаторых, але для мяне гэта значыла шмат. Я бачыў дзяцей, якія былі разумнейшыя за мяне, лепшыя за мяне, больш жыццяздольныя, прызначаныя для большай мэты, зрэзаныя, адкінутыя, здушаныя, як кавалкі бессэнсоўнага мяса.
Яны называюць гэта віной выжывальніка, але я заўсёды лічыў, што гэта глупства. Я не адчуваў віны за тое, што пражыў усё, што я пражыў. Я адчуваў сябе згубленым, як кавалак смецця, які дрейфаваў менавіта такім чынам, каб знайсці бераг. Кавалак смецця, які выжыў, калі сотні кавалкаў вакол яго былі раздушаныя, спаленыя або занесеныя пад абломкі велізарнага карабля. Я б назваў тое, што я адчуваў гневам выжывальніка, абурэннем выжывальніка, туманам выжывальніка, што заўгодна, толькі не віну. Я вяртаўся ў Штаты. Я чуў, што некаторыя ветэраны былі абражаны тым, як іх сустракалі. Гады пратэстаў за мір прайшлі. Гады, калі людзі сцвярджалі, што мы былі жорсткай машынай, якая выкідвае напалам і аўтаматычны агонь зводзіць народ і нацыю да сырых, крывавых, абгарэлых кавалкаў мяса. Мы былі дрэннымі хлопцамі. Мы былі велізарным ботам на горле малой нацыі. Я не быў абражаны. Я пагаджаюся з гневам і нянавісцю. Я ведаў, што быў шасцярнёй у жорсткай машыне. Я ведаў, што часткова вінаваты. Я не адчуваў віны. Я адчуваў сорам. Ёсць розніца. Я не звярнуўся да наркотыкаў, як некаторыя з нас, але гэта суб'ектыўна. Я не пайшоў дадому. Я пайшоў туды, дзе нарадзіўся. Ёсць розніца. Я не заставаўся дзе-небудзь надоўга. Усюды было нешта, што мяне адштурхоўвала. Я пазбягаў людзей. Яны задавалі занадта шмат пытанняў, кідалі занадта шмат позіркаў. Пакуль я не знайшоў яе. Яе звалі як кветку, і яна нагадвала мне кветку. У яе была такая жа нявінная мудрасць, якую я прыпісаў усяму прыродзе. Я бачыў у В'етнаме кветкі, якія былі менш каляровыя, менш даруючыя нашы таптанні, агонь і бруд, чым яна. Я сустрэў тваю маці, як не дзіўна, на аўтобусным прыпынку. Яна спытала ў мяне, якая гадзіна. Я сказаў, што не ведаю. Яна усміхнулася. Яна была занадта добрай. Праз некалькі гадоў мы назбіралі дастаткова, каб набыць дом. Яе бацькі дапамаглі. Гэта было не толькі таму, што яны былі больш замежныя, чым мае. Хіба так і было? Тое, што яна ўсё яшчэ размаўляла з імі, таксама не пашкодзіла. У дзень твайго нараджэння я адчуваў больш гонару і больш сораму, чым калі-небудзь у жыцці. Ты быў такі чысты, такі новы, такі неазначаны брудам і жорсткасцю свету. Я адчуваў сябе чымсьці агідным, злым, брудным, стомленым. Я хацеў збегчы і пакінуць сябе і тваю маці, каб вы дзяліліся сваім святлом, але я застаўся. Бо ты быў такім яркім, што прагнаў маю цемру. Я не шмат размаўляў з табой, бо думаў, што мае словы атруцяць цябе, што яны будуць гучаць у тваёй маленькай галаве і стануць часткай тваёй уласнай. Але я любіў слухаць, як ты размаўляў, любіў, як ты звязваў ідэі. Таму, калі твая маці сказала мне расказваць табе гісторыі, больш удзельнічаць у тваім жыцці, у тым, што цябе так захапляла, я расказаў адзіную, якую ведаў. Я расказаў табе пра начную газету. Спачатку я расказаў маці, за шмат год да таго. Але калі я расказаў табе, гэта было больш сур'ёзна. Калі ў цябе калі-небудзь будуць дзеці, ты зразумееш. Кожнае слова, якое ты кажаш ім, здаецца цяжкім, як быццам яно зроблена з свінца. Як свінец, яно пакідае след. Таму я сидзеў з табою ў сваім кабінеце. Я дазволіў табе ўвайсці. Табе падабаліся кнігі і малюнкі. Ты даследаваў пакой, як быццам гэта была неадкрытая пячора. Як пячора, яна таксама была цёмнай і поўнай небяспекі. Я зрабіў начную газету чымсьці магічным, чымсьці захапляльным. Ты атрымліваеш яе без жадання, сказаў я. Яна проста знаходзіць свой шлях да твайго парога. Яна дастаўляецца толькі некаторым дамам апоўначы. Дакладна. Ты атрымліваеш 3 удары ў дзвер, і яна там. Яна проста з'яўляецца. Табе спадабалася гэтая частка, чорт вазьмі. Табе спадабалася ўся гісторыя.
Калі ты быў са мной, я ніколі не бачыў, каб твой твар засвяціўся так, як у той час. Ты свяціўся так, калі размаўляў з маці. Я, мабыць, расказваў табе пра газету больш за 10 разоў, перш чым гэта адбылося. Аднойчы ноччу, калі я расказваў тваёй маці пра тое, пра што мы з табой размаўлялі, мы пачулі 3 удары ў дзвер. Я пабег да дзвярэй. У доме не было пісталета, і я амаль шкадаваў пра гэта. У вочкі нікога не было, таму я адчыніў дзверы. Там, на нашым парозе, ляжала нешта, што я пазнаў бы ўсюду. Пачак чорнай паперы, дакладна такі, як у тая. Я прынёс яго ўнутр і кінуў на свой стол. Я разрэзаў шпагат, і газета разгарнулася, як напалову мёртвы жук. Я ўбачыў загаловак, напісаны буйнымі белымі літарамі. Начная газета. Я не мог прачытаць нічога іншага, бо там нічога не было. Пад загалоўкам быў толькі кавалак неразборлівага тэксту. Я не мог ухапіць яго, як бы я не круціў яго ў сваёй свядомасці. Гэта было, як быццам мае вочы слізгалі па краях слоў. Я збіраўся выкінуць яе, але тады ўвайшла твая маці. Удары спалохалі яе. Мае паводзіны спалохалі яе яшчэ больш. Яна паглядзела і прачытала некалькі слоў услых. Мае вочы пашырыліся ў недаверы. Яна магла прачытаць газету? Я не мог. Я тады не зразумеў, але цяпер разумею. Яна была прызначаным атрымальнікам, а не я. Кожная часцінка газеты была для яе. Пасля гадзіны перакананняў твая маці пагадзілася прачытаць артыкул услых. Вось што было напісана на старонцы. Адгадай. Настольная гульня вінаватая ў забойствах, знятая з палец крамаў. Што е ў нас сняданак чалавек насупраць? Што хавае ў кішэні чалавек побач? Хто стукае ў дзверы апоўначы? Адкажы! Гэтыя словы, надрукаваныя на белай кардоннай скрынцы, віталі пакупнікоў, якія аглядалі паліцы за некалькі тыдняў да дня падзякі. Здавалася, гэта бясшкодна, сказаў дадзеныя схаваныя. Пакупнік, які ўбачыў адну з скрынак. Мая сям'я не вельмі любіць настольныя гульні, таму я не разглядаў яе для пакупкі. Дзякуй Богу, што не купіў. На вокладцы кардоннай скрыні была намалявана усмешлівая сям'я, якая сядзела вакол стала ў сталовай. Паміж імі знаходзілася белая гульнявая дошка. Шэраг чорна-белых квадратаў аточваў дошку, утвараючы шырокі прамавугольнік, унутры якога ляжала адзіная калода чорных карт. На дошцы былі размешчаны гульнявыя фігуркі, якія займалі некалькі квадратаў. Кожная з іх была зроблена з грубага пластыка і нагадвала чалавека. У руцэ у усмешлівай жанчыны, верагодна маці гэтай занадта шчаслівай сям'і, была пара чорных кубікаў. Аднак сем'і, якія сапраўды гулялі ў гэтую гульню, былі далёка нешчаслівыя. Правіла простае, абвешваў інструкцыйны буклет. Кожны гулец выбірае адну гульнявую фігурку і ставіць яе на стартавы квадрат у адзін з куткоў дошкі. Гэта таксама апошні квадрат. Мэта гульні прайсці па дошцы і першым дасягнуць апошняга квадрата. Гульня праходзіць шляхам кідання кубіка і перасоўвання на колькасць квадратаў, што адпавядае выніку на кубіку. Пасля перамяшчэння на патрэбны квадрат гулец павінен узяць адну карту з верхняй часткі калоды ў цэнтры гульнявой дошкі. На кожнай карце ёсць цікавае заданне здагадацца пра нешта, што тычыцца аднаго з гульцоў у гульні. Напрыклад, адна з нашых 100 карт кажа: «Здагадвайся, што твая подлая дачка рабіла са сваім хлопцам у пятніцу». Калі здагадаешся правільна, можаш застацца на тым квадраце, куды трапіла твая фігурка. Калі здагадаешся няправільна, ты павінен вярнуць сваю фігурку на стартавы квадрат. Гульня не заканчваецца, пакуль усе фігуркі не дасягнуць апошняга квадрата. Пасля таго, як сям'я не паказвалася на людзях некалькі дзён, паліцыя правяла праверку дабрабыту ў доме сям'і. Дадзеныя схаваныя. Тое, што яны знайшлі ўнутры, было, мякка кажучы, жахлівым. Сям'ю знайшлі за сталом у сталовай, сказаў дадзеныя скрытыя.
З паліцэйскага аддзела дадзеныя скрытыя. Яны былі мёртвыя ўжо некалькі дзён. У пакоі было некалькі адзінак зброі, пераважна садовы інвентар і нажы з кухні. Сама настольная гульня, здаецца, была таемна размешчана ў кожнай краме з штрых-кодамі, якія ідэнтыфікавалі яе як іншую гульню, якая была ў наяўнасці ў краме. Вытворца гульні на дадзены момант невядомы, але, здаецца, на яе стварэнне было выдаткавана шмат намаганняў і грошай. Ніякія элементы гульні не былі таннымі ці нізкаякаснымі. Пераважная тэорыя мясцовых праваахоўных органаў заключаецца ў тым, што гульня справакавала іх на тое, каб забіць адзін аднаго. Сказаў доктар, дадзеныя скрыты, мясцовы псіхолог, якога кансультавалі наконт жудаснай сцэны. Але гэта тлумачэнне не задавальняе ні мяне, ні нікога, хто ведаў тую сям'ю. Ніхто з разважных людзей не выконваў бы інструкцыі гульні, незалежна ад таго, наколькі яны былі злыя адзін на аднаго. Інструкцыі, пра якія кажа доктар, дадзеныя скрыты, былі надрукаваны на кожнай з адгадвальных картаў у калодзе гульні. Спачатку карткі былі бескрыўднымі. Першая казала: «Здагадвайся, які памер кашулі носіць чалавек злева ад цябе». Аднак наступная карта ўжо залазіла на спрэчную тэрыторыю. Яна казала: «Здагадвайся, колькі той хлопчык справа ад цябе скраў з твайго гаманца». Карты рабіліся ўсё горшымі і горшымі. «Здагадвайся, з кім за тваёй спіной спіць тот тып, які сядзіць перад табой». Урэшце, карты пачалі падахвочваць да гвалту. «Здагадвайся, хто першы возьме нож з кухні. Здагадвайся, колькі алоўкаў можна ўткнуць у правае вока тваёй жонкі». Праз некалькі дзён сям'я, дадзеныя скрыты, на іншым баку гораду таксама была аб'яўлена зніклай па паведамленнях заклапочаных калег і членаў сям'і. У іх гасцінай таксама была знойдзена падобная сцэна. Усе 4 члены сям'і былі мёртвыя. І ўсе доказы ўказвалі на тое, што яны забілі адзін аднаго з выкарыстоўваннем прадметаў хатняга ўжытку. Настольная гульня «Адгадай» была на кававым століку ў цэнтры пакоя. Некалькі карт былі раскіданы па крывавым дыване. На кожнай былі гвалтоўныя ўказанні. Адна казала: «Здагадвайся, колькі глыткоў змывальнай вадкасці трэба, каб твая маці упала». «Я лічу, што ёсць вельмі простае тлумачэнне», — сказаў доктар, дадзеныя выдалены. «Вельмі верагодна, што гульня была размешчана ў краме, а затым яе стваральнікі ці стваральнік таемна назіралі за ёй. Калі пакупнік набываў гульню, то ён прыводзіў злачынцаў дадому. Адзін ці некалькі злачынцаў прымушалі сям'ю гуляць, хутчэй за ўсё пагражаючы ім агнестрэльнай зброяй. Гэта адзінае тлумачэнне таго, што нармальныя сем'і катавалі адзін аднаго такім жудасным чынам. Няма ніякіх доказаў, якія бы пацверджалі гэту тэорыю», — заявіў начальнік паліцэйскага аддзела, дадзеныя схаваны. Не было прыкмет прымусовага ўваходу ў любы з дамоў. Не было судова-медыцынскіх доказаў, якія бы пацверджалі прысутнасць каго-небудзь, акрамя членаў сям'і на месцы здарэння. Я не псіхолог, але я б ніколі не зрабіў такія рэчы ні аднаму члену сваёй сям'і, нават калі б нам пагражалі пісталетам. Ёсць трэцяе тлумачэнне, якое часта абмяркоўваецца ў інтэрнэце. Містычнае тлумачэнне. Што калі людзі, якія гуляюць у гульню, абязаны адгадваць, напісаў адзін ананімны інтэрнэт-карыстальнік, што калі іх здагадкі сапраўды спраўджваюцца нейкім чынам. Напрыклад, калі ты здагадваешся, што хтосьці пойдзе на кухню па нож, то гэты чалавек вымушаны перамяшчацца і рабіць тое, што ты сказаў. Чтоб гэта не было, адно ясна. Калі вы ўбачыце настольную гульню пад назвай «Адгадай» у любой краме, не купляйце яе, не гуляйце ў яе. Выклічце ўлады і паведаміце ўладальнікам крамы, каб яны маглі бяспечна яе прыбраць. Твая маці і я вырашылі больш ніколі не казаць табе пра начную газету. Я жадаў бы, каб пазбавіцца ад яе было так проста. Я працягну перапісваць нататкі бацькі і дзяліцца імі тут.
Я павінен знайсці спосаб спыніць гэта. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога контенту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым донатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Подписывайтесь, ставьте подобайки, шерьте сябрам и покидайте свои комментарии.